Одного дня немцы окружили нашу вёску. Забрали корову, овечек, свиней, а пасля стали брать людей. Наша сям'я складалася з 7 чалавек. Нас усіх погрузили ў машыну і кудысьці павезлі. Была летняя спякота, страшэнна хацелася піць, сохлі вусны, а вады не давалі. Прыехалі ў нейкі горад. Была пададзена каманда. «Жанчыны, ідзеце ў левы бок, а мужчыны ў правы!» Мы ледзь паспелі развітацца з нашым таткам. Мужчын кудысьці павялі, а нас загналі ў цесны барак. Засталіся мы з мамкай. Ва ўсіх слёзы каціліся з вачэй, а нямецкія бандыты толькі пасмейваліся. Калі пачала надыходзіць ноч, мамка паслала нам пасцель. Вячэраць не было чаго, і мы, не еўшы, ляглі спаць. Раненька я абудзілася ад вялікага скаплення паветру. Працёршы вочы ад сну, я заўважыла, што няма маёй мамкі. Мне стала вельмі страшна. Раптам чуў нечы голас. «Манечка, дачушка, гэта была моя мама. Ціха, манечка, не плач. Прынесла вам есці». Калі я пачула слова «есці», да убачыла хлеб, запляскала рукамі, засмяялася. Сваім смехам абудзіла меншых братоў і сясцёр. Я да самай смерці не забуду таго кавалачка хлеба, які дастаўся мне ў тую пару. Я ніколі не забуду, як мне тады хацелася есці. У такім паветры і голадзе мы прасядзелі 2 тыдні. Разы 2 мамцы нашай удалося пралезці праз калючы дрот, каб дастаць там чаго-нибудь паесці. Але хутка мама захварэла. Прыйшлі санітары, забралі яе ў шпіталь. Толькі аднеслі мамку, як зараз жа таксама захварэлі 2 мае браты і 2 сястры. Іх таксама на насілках кудысьці панеслі. Надумалася я прасіць у немцаў пропуска ў шпіталь. Да братоў сясцёра не прасілася. Немцы самі, забіраючы іх, казалі, што ім зараз жа зробяць капут. Пасля доўгага упрошвання аднаго немца я дабілася пропуска ў шпіталь. Але так балюча. Ведаю, мамка галодная, а я не маю чаго і занесці. Паглядзеўшы пропуск, мяне прапусцілі праз браму. Павярнуўшы ўправа, я заўважыла высокі белы будынак. Гэта быў шпіталь. Уваходжу. Стаіць 6 ложкаў. На кожным ложку па 2-3 чалавекі. Пытаюся, ці няма тут цётачкі маёй мамкі? «А як жа завецца, мамка?» – запытала адна. Я не паспела адказаць, як пачуўся голас. «Манечка, дачушка, гэта была моя мама!» Мамкі сваёй я не прызнала. Была она жоўтая, як воск, апухлая, а слов маўляла вельмі цяжка. Пачала яна пытаць у мяне пра астатніх дзяцей. «Нічога, мамачка, нам перадаюць 3 разы есці, і мы пачалі папраўляцца». «Праўда, манечка, ты як быццам пачала папраўляцца». Яна заўважыла, што я пачынаю пухнуць, і падумала, што папраўляюся. Села я блізенька каля сваёй мамкі. Мне так было добра, што я зноў да яе прытулілася. Многа чаго гаварыла мне мама. Яна казала, як нам то будзе добра, калі немцаў нашы паб'юць. «Толькі глядзі, манечка, Антося і ўсіх дзетак». Я адказала добра. Вельмі прыемней было сядзець каля сваёй мамкі, але час не дазваляў. Моцна пацалаваліся, і я мусіла пайсці. Назаўтра надалі загад збірацца на работу. Пад'ехалі машыны, мы пагрузіліся і паехалі. Куды, не ведалі. Я вельмі баялася, каб не везлі з таго горада, бо не ўбачу сваю мамку. Але не, спыніліся ў горадзе, перад вялікай фабрыкай. Мяне паставілі пры машыне, адкуль выходзілі шрубачкі.
У 12 гадзін дня нам далі обед. Атрымаўшы малы кавалачак хлеба, я яго там же і прыхлынула. Раптам, нібы хтосьці іголкай мяне кальнуў, так я і падскочыла. Ах, што ж я зрабіла? З'ела весь хлеб і не пакінула хворай мамцы. Ад жалю аж слёзы пакаціліся з вачэй. Але хлеба не вернеш. Папрацаваўшы 5 дзён на фабрыцы, я выпрасіла выхадны дзень. Вельмі хацелася ўбачыць сваю хворую мамку. З радасці сэрца было гатова выскачыць. Убачу мамку, прынясу ёй кацёлачак супу і кавалачак хлеба і зноў моцна да яе прытулюся. Калі я зайшла ў месца, дзе ляжаць усе хворыя, убачыла, што там пуста. Толькі адзенне на кожным ложку. Я падумала, напэўна, іх кудысьці ўсіх перамясцілі. За мною прыбег нейкі немец і стаў крычаць: «Тыф! Тыф!» Я зразумела, што ўсе памерлі. І моя мама. Выпусціла кацялочак з рук і моцна-моцна заплакала. Немец схапіў гэты кацялочак, стукнуў мне разоў 5 па галаве і выкінуў за дзверы. Гінуў наш народ, як мухі. Жанчын з кожным днём станавілася ўсё менш. Мы, дзеці, лягчэй пераносілі розныя хваробы, голад і холад. Пасля смерці мамы у тым бараку я яшчэ прабыла 2 месяцы. Потым сюды з'явіліся нашы савецкія камандыры. Яны сабралі нас і павезлі на радзіму. Мы ўсе да смерці будзем помніць тыя здзекі, што перацярпелі ў Нямецчыне. Маня Кузьмінкова, 1932 года нараджэння.